Дзяржава без адміністрацыі, паліцыі, арміі і межаў гэта не Самалі. Вітаем вас у сярэднявеччы. Людзей чамусьці склаўся такі вобраз сярэднявечнага монарха нібы з 17 стагоддзя, а не з сапраўднага сярэднявечча. Сярэднявечны монарх гэта не нейкі тыран, які мог рабіць усё, што ён хоча. Гэта бядовы чалавек, якому ўвесь час прыходзіцца за ўсімі дамаўляцца, каб прынамсі нешта працавала. Це мой улюбёны прыклад. Пасля эпідэміі чумы ангельскія каралі выдалі закон, які літаральна забараняў падымаць людзям зарплаты. Вынік нулявы. Па-першае, не было паліцыі ніякай цэнтралізаванай, не было ніякай адміністрацыі. Тыя нешматлікія чыноўнікі, якіх кароль прызначыў кантраляваць гэтае пытанне, яны самі, што іранічна, амаль ніхто з іх не атрымліваў зарплаты. У большасці з іх гэта былі ганаровыя такія пасады. Ці за ўсё кантралявалі выкананне законаў увогуле мясцовыя ўладары, лорды, якія фактычна інтэрпрэтавалі законы дужа вольна, а часта аутсорсілі выкананне гэтых законаў на, напрыклад, сваіх прыгонных селянаў. То бок літаральна можна было купіць, напрыклад, селяніну прыгоннаму права кантраляваць выкананне законаў. Яшчэ у вас праблема, калі вы хочаце быць тыранам у сярэднявеччы. Гэта вашыя лорды, бо з іх складаецца літаральна вашае войска. Калі вашых лордаў вы не задавальняеце, то яны могуць нават вас не звяргаць, яны проста не пойдуць да вас у войска, і ўсё, войска у вас больш няма. Яшчэ адна вялікая праблема, калі вы захочаце пабыць такім злыднем у сярэднявеччы, ёсць папа рымскі, і ён вас можа проста закэнселіць. І вы дакладна не хочаце, каб вас закэнселіў папа рымскі, бо ў гэтым выпадку усе вашыя васалы больш афіцыйна не абавязаныя вам падпарадкоўвацца. Папа рымскі так грунтоўна кансельнуў аднаго з імператараў свяшчэннай рымскай імперыі, што ягоная дынастыя фактычна проста знікла. І гэта мы ўжо не будзем казаць пра шматлікія правы гарадоў, пра тое, што амаль у кожнай мясцовасці было сваё права там традыцыйнае. Шмат хто нават не хацеў умешвацца ў тое, як там гэтыя сяляне паміж сабой вырашаюць свае пытанні. А вось ужо сапраўдная тыранія караля, калі каралі па-сапраўднаму усталёўваюць такую дыктатуру, дзе яны робяць што хочуць, гэта ўжо вынахад 16, 17 і асабліва 18 стагоддзяў.